На выставе прадстаўлены зборнікі вершаў Апанаса Фета, даследчыя нарысы, артыкулы з часопісаў, навуковых зборнікаў, прысвечаныя праблемам узаемасувязі паэзіі з музыкай. Аснову экспазіцыі складаюць нотныя выданні і гуказапісы вакальных і харавых твораў на вершы паэта. Композитор Чайковский, который охотно обращался к творчеству Фета, говорил: Фет есть явление исключительное. Он не просто поэт, он поэт-музыкант. Свыше 180 стихотворений Фета положены на музыку. Цікавасць кампазітараў да творчасці Апанаса Фета не змяншаецца. Вялікая колькасць вершаў сталі рамансамі і харавымі мініяцюрамі. У беларускім мастацтве вакальная і харавая музыка на словы рускага пісьменніка прадстаўлена творамі Уладзіслава Залатарова, Михаіла Анцева, Олега Чыркуна, Сергея Бугасова, Геннадия Ермаченкова и Дмитрия Лыбина. А мы, современники, живущие сегодня, в 21 веке, воздадим Афанасию Афанасьевичу Фету нашу благодарную память за воспетую в его поэзии песнь вечной любви и нетленной красоты. Выстава «Паэзія» Апанаса Фета ў музыцы размяшчаецца ў фае вялікай залы навучальнага корпуса Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Пазнаёміцца з ёй можна да 14 снежня.